Усім прывітанне, мае шаноўныя. Сёння будзе даволі дзіўны ролік. Справа ў тым, што Антон мяне ігнорыць ужо 10 месяц, а то і 2 з прапановамі сустрэцца неяк, пагутарыць, патусавацца, павесяліцца. А, Але замест гэтага ён пачаў сваю блогерскую кар'еру. І гэта, канешне ж, мяне вельмі моцна бянтэжыць. Кожны дзень я яго бачу, але, як і ўсе вы, не ўжывую. І таму гэта адзіная нагода, неяк адзіны спосаб неяк да яго дагучацца, каб ён все-таки мяне заўважыў. Я адчуваю сябе вельмі дэпрэсова, жудасна, таму Антон, калі ласка, калі ты гэта бачыш, згадай пра мяне. Сёння мы будзем рабіць рэакцыю на відэа Антона, якое называецца «Крінжую са сваіх старых вопросаў 25 минут». Сёння мы пакрінжуем яшчэ больш. Ну, ці наадварот, будзем наадварот казаць з Антону, што не, тут няма з чаго крінжаваць, што ты ўвогуле тут узяў. Перад гэтым маленькая СМР-сесія. Ну что, давайте поехали. Значит, сейчас я немного покринжую со своих старых вопросов, что, где, когда, которые я писал. Вопросы намеренно подобраны не самые выдающиеся, чтобы я показал, каким образом, возможно, развилось мое мировоззрение. С 2022 года этим датируется первый вопрос. Поэтому не стоит думать, что все вопросы старые, которые я писал, были плохие. Вот, можно проверить в базе, что выложено. Там достаточно много вопросов оценены хорошо. Да, так что тут может быть такое когнитивное искажение, но я все-таки решил покринжевать со своих старых вопросов. Да, то есть, поехали, короче, что разглагольствовать. Один из первых вопросов, который был в базе, он, естественно, был написан гостевым чужие туры. Но имя, наша фамилия Харари, это был тематический рэп-синхрон. В своих песнях Плейбой Карти заявляет об отрицании общепринятых ценностей, однако при записи закрывается в студии, где признается в собственной греховности. Карти называет себя двумя короткими английскими словами, которые заканчиваются одинаково. Напишите эти слова. Значит, да, я замылил все ответы, но буду их в процессе... не то сделал, да. В процессе буду их раскрывать. Сейчас, ну, погоди, пожалуйста. Значит, ну-ка, давай, опа. Значит, здесь будет ответ панк-монк. Вот. Идея вопроса была в том, что он отрицает ценности, это будет панк, и признается греховности будет будто бы монах. Панк-монк, короче, да, правильный ответ. Значит, почему с этого вопроса сейчас хочется покринжевать? На самом деле, это не самый такой плохой пример во всей этой подборке. Мне в этом вопросе кажется очень плохим. Я пагажуся з тым, што гэта не самае дрэннае пытанне. Ну і ў гэтай падборцы, і ў прынцыпе, ў жыцці. Ну, давайте. То, что здесь, как начинающий автор, я пошел по стезе того, что я решил спросить то, что мне кажется прикольным, и чего нету в таком обиходе. Ну и малайшина. Что, где, когда. Спросил про реалию, чтобы просто ее спросить. Ну, в целом, мне кажется, весь синхрон был про это. И не скажу, что вопрос не получился. Мне не кажется, здесь просто похожий. Есть какая-то рифма, может быть, крутая, либо же история суперская. Это такой технический конструктор. Неплохой вопрос, но и выдающимся я бы его не назвал. В целом, плюс-минус нормально. Ну, карацей, гэта насамрэч рэалія даволі годная. Я ўвогуле стаўлюся такого... Ну, маю такое стаўленне, што асабліва тут дрэнных нагод быць не можа, да? Можа быць толькі дрэнны рэдактар, які альбо неправільна разумее гэтую рэалію, альбо ну, неправільна проста яе задае. Карацей, у дадзеным выпадку гэтае пытанне ну, не лепшае, оно даволі муторнае, давайте адкінем назад. Панк-монк рэальна насамрэч дастаткова прышпільная, яна даволі гэта даволі цікавы вобраз, якім там рэпера сам себе назваў. Панк і монах гэта даволі такі супрацьстаўленне адзін аднаму. Панк гэта пра свабоду асобы, гэта пра бруд, гэта пра такое вось жыццё трошачка грэхоўнае, злом устояў, а монах гэта пра якраз такі пра чысціню, пра догмы, пра імкненне да адной мэты, такой даволі светлай, душэўнай, ну і тым ліку пра тое, кам замкнуцца. Тут Антон пытаецца пра тое, што ён там закрываецца. Вот закрываецца в студіі, это ну, праўда, і гэта падыходзіць, в прынцыпе, як і да монаха, так і да панка. Гэта даволі добрая тэма, дзе прызнаюцца собственнай греховнасці. Ну, тут такая формулёўка даволі дрэнная, насамрэч, на мой погляд. Яно намекае на панкавасць, і слова греховнасць, оно, в прынцыпе, намекае на монах. Ну, у прынцыпе, я просто ў гэтым пытанні не бачу супрацьстаўлення. То есть он заявляе об отрицании общепринятых ценностей. І тут вот незразумела вось яшчэ, што он тут мае на ўвазе. Гэта пра панк ці пра монах, таму што быць монахам это, в прынцыпе, таксама не агульна прынята.
У нас вельмі мала манахаў у дадзеным у нашым сусвеце. Таму мне здаецца, што проста гэтае пытанне не грае на тым супрацьстаўленні двух вельмі падобных словаў, але якія азначаюць абсалютна розныя. Тут бы я яшчэ як-небудзь бы дадал слова бруд, грязь, потому што панк гэта літаральна і нелітаральна тое ж самае. Манах гэта больш пра так, гэта замыкаецца і гэта штосьці пра богаслужэнне, а не адмаўленне ад Бога. Таму мне здаецца, тут Антон проста яму спадабалася слова панк-монк, але не зусім выкупіў філасофію. Напэўна, выкупіў, проста не перадал гэтага пытання. Вось. Я думаю, што тут трэба было будаваць на тым, што вот ёсць два кароткія словы, сканчваюцца аднолькавыя, но па сутнасці яны азначаюць рознае. І расказаць трошачку пра гэта, і расказаць трошачку пра іншае, пра тое, што ён сапраўды замыкаецца і разважае наконт таго, робіць брудны гук, напрыклад, свае студыі, яшчэ штосьці такое, што вось гэта проста дзве вельмі розныя рэаліі. Вось, таму нагода якраз-такі тут, мне здаецца, вельмі добрая. Класна, калі рэдактары расказваюць пра рэчы, якія ім падабаюцца. Я вельмі хачу, каб рэдактары якраз-такі пра гэта распавядалі заўсёды ў сваіх пытаннях, бо я хачу пазнаёміцца з чалавекам, калі я чытаю пытанні, ці гуляю. Тут, на жаль, я пазнаёміўся, але напэўна, не вельмі добра зразумеў, а што ж все-таки яму падабаецца, то якраз-такі ў плейбой-карце і ў выразе панк-монк. Вось. То есть ён тут не перадал просто всю прыгажосць. Но не очень, конечно, нравится. Дальше Кубок Огинского, 2022 год. Здесь я продолжил тематику рэпа, которая часто прослеживается в моем творчестве. Да. Значит, перед вами никнейм рэпера, в творчестве которого можно найти упоминание киберпреступлений маленького невымершего животного. Напишите, какие 4 буквы мы пропустили в этом нике. Значит, вопрос в 2022 году был написан, когда Скали Милана был совсем андеграунд рэпером, мало его кто слушал, сейчас он хайпанул, и благодаря скандалу со своим творчеством и тому подобному, то есть его плюс-минус знали все, тогда это, конечно, было что-то в духе спросить, не знаю, даже примера нет такого хорошего у себя в голове, что значило вот это спросить. Я так само, до речі, няма доброго прикладу. Я ось, коли глядел перший раз, так задумался, что бы я згадав, магчыма, які-небудь Тухоліс, но быццам бы і Тухоліс так само на хайпе, карацей, такія даволі быццам бы рэдка з'яўляюцца нейкія новыя музыкі ў тым ліку, ці нейкія рэаліі, якія яшчэ даволі андэграўндныя, але перад гэтым перадаюць нейкі незвычайны погляд на жыццё. Ці я просто дрэнна адсочваю, хутчэй за ўсё другое. Здесь есть такая вот небольшая редакторская работа, значит, маленькое невымершее животное. Вот это я вас обманываю, типа заскамил, да, потому что на самом деле про мамонта он писал, но кошку он тоже там упоминает, не в самом приятном ключе. Карацей, да, тут ён, канешне, класна скаміць, даволі дзіўна, лепш так насамрэч у пытаннях не рабіць, таму што за такія скамы потым апелі прыляцяць, таму што маленькае невымершае животное, канешне, мамонт тут дрэнна падыходзіць. З іншага моманту можна все-таки... ён тут падстрахаваўся тым, што там кошка нейкая, лухта, конечно же. Все-таки лох не мамонт, не вымрет, то есть лох таксама у нейкім сэнсе, напэўна, жывёліна тут. Але в выніку замест маленького невымершего животного, як не парадоксальна, я бы пытался большое вымершее животное. Тут я бы уже не гулялся с гэтымі скамамі усімі. Даволі несправедліва так падманваць. Мне трошку крыўна за команды, может быть. И в итоге мы пропустили буквы скам. Там еще есть связка. Да, гэта насамрэч круто, бо Скалі Мілана, ён такі пачынаў як скам рэпер,
Шмат казаў пра скам. Ну і класна, што ў слове Скаля Мілана вось можна вось так вот знайсці. Ну, зразумела, што нікнейм, напэўна, не проста так з'явіўся. Вось, таму пра гэта расказаць даволі цікава. Тут, ну, цікавы выкидыш літар, напэўна, можно сказать так. С предыдущим вопросом, в котором тоже был вопрос про обман, и таким образом здесь был скам. Значит, вот проблема этого... Так, насамрэч пытанне нашмат лепш грае, калі ёсць звязка з минулым. Звязкі гэта вельмі круто, насамрэч. И почему с него сейчас очень хочется кринжануть, потому что вопрос написан по моментальной реалии, которая ты не можешь предсказать, насколько она разовьется. И вот она развилась настолько, что сейчас я будто бы пропустил в фамилии Лермонтов буквы Лер, и получилось Монтов. Да, вот такая история. Поэтому, мне кажется, это не самая выдающаяся редакторская работа, которая прикрывается вот этим приемом про маленькое невымершее животное. Дарэчы, было прашпільна, калі б Лер гэта азначала там 5 на якой-небудзь мове, тады атрымлівалось бы, што Лермонтов гэта ў нейкім сэнсе Пяцігорсков. Ну, прабачце. Магчыма, такое пытанне ўжо ёсць, я не ведаю. Ну, карацей, гэта пытанне насамрэч not bad, яно напісана па сіюмінутнай рэаліі, і ну і што? Вось, как бы, яно адбываецца, падзеі прямо зараз, да, я ведаю шмат людзей, якія не вельмі любяць там па каких-то хайповых рэаліях. Іх аргумент, як правіла, ну, я таксама ведаю шмат хайповых рэалій, але там типа 15-гадовай даўніны. Але ў чым адрозненне мімалётных рэалій сённяшніх і там 15-гадовай даўніны? В прынцыпе, тым, што сённяшнія яны сёння адбываюцца, да, і ведаць сённяшнія рэаліі, ну, насамрэч, вельмі важна. Да, бо так показывае, бо таким чынам ты показваеш, што ты сучасны чалавек, што ты разумееш кантэкст, у якім ты зараз жывеш. Так, ты можаш памятаць нейкія там мемы 15-гадовай даўніны, гэта таксама добра, але быццам бы сённяшнія рэаліі разумееш, што зараз сёння адбываецца, гэта неяк, ну, на мой погляд, важней насамрэч. Вось, і я з большасці люблю пытанні, якія расказваюць пра тое, што адбываецца зараз. У дадзеным выпадку там быў каментар ад Бібатрона, прывітанне. Карацей, пра тое, што Скаля Мілана сам хайп пачаў у 2021 годзе, вось, а ў 2022 ўжо быў пік хайпа, і вось пытанне 2022 года. Ну, я так разумею, што гэтае пытанне было зададзена дзесьці ў пачатку 2022 года, да, самыя хайповыя альбомы, яны бліжэй там да канца былі. Ну, ў любым выпадку, гэта проста лёгкае пытанне. Слова скам тады актыўна хайпілася, і сам Скаля Мілана актыўна хайпілася. Чаму не? Чаму не? Гэта даволі прашпільна, плюс яно ішло на нейкі школьны турнір, тому ўвогуле супер. Да. Да, это был школьный турнир, если что, то есть на аудиторию вот школьников это все было рассчитано. Дальше еще один локальный школьный турнир в Беларуси, мартовский снег 2022, и тут, как вы можете увидеть, я снова попал в ту же ловушку, что в предыдущем вопросе. Ну, атрымліваецца, Антон Крап'евич у нас хайпажор. Утром в газете, вечером в пакете. Не мог предсказать, насколько хайпанет фильм «Кода». Хайпануло настолько, что на словах Кода, в пакете CODA. Напишите в комментарии, как правильно. Турнир был сыгран, кажется, в понедельник, либо же, кажется, в понедельник, и в тот же понедельник Кода получила Оскар за лучший фильм. Вот. И поэтому, ну, плюс-минус все знали про этот фильм, а когда я писал этот вопрос, то фильм, ну, не то что не котировался в оскаровских списках, вообще никто не думал, что он способен быть номинирован даже. Значит, вопрос такой. Говоря о проблемах, с которыми пришлось столкнуться при съемках фильма «Кода», режиссер рассказывает, что у языка есть региональные варианты, и для общения с семьей главной героини был выбран глостерский. В расшифровке аббревиатуры мы немного изменили одно слово, напишите его в исходном варианте. Вот, думаю, что все поняли, что that я изменил на dev. Значит, проблем этих вопросов, ну, миллион. Во-первых, что еще мы можем изменить в слове that? Першае, што мне не падабаецца ў гэтым пытанні, то, што в каментары ён не напісаў
что такое глостерский. Ну, напевно, разумеется, что в американском сленговом языке тоже есть диалект, то есть жесты, используемые в конкретном регионе. Ну, трэба было напісаць, што там адзін з прыкладаў гэта глостерскі, да? То есть все яшчэ просто, ну, яно быццам бы зразумела, але не вельмі. Есть, конечно, здесь выбор и child, либо же adults, либо же dead. Но dead кажется самым уязвимым словом во всем этом. Значит, вторую проблему в виде захайпленности реалий я уже тоже описал. Ну и третья проблема — это то, что здесь нету никакой интересной истории, которую вообще можно рассказать. Региональный вариант языка был выбран глостерский. Ну, эта информация буквально ничего не дает для раскрутки вопроса. З аднаго боку я пагаджуся, але з іншага боку, калі вось гэта выкінуць, то ў пытанні абсалютна зусім нічога не застанецца і прыйдзецца сапраўды гуляць у гадайку, якую в прынцыпе можна ўзяць. Вот глостерскі яно вам дае тапонім, значыць гэта неяк звязана з нейкай краінай, ну ці там рэгіёнам. І што ў розных рэгіёнах можа быць там глостерскі соус, там можа быць ці там глостерскі флаг, сцяг, там герб, яшчэ штосьці. Ну, зразумела, тут мова ці дыялект, першае, што прыдумваецца, але в прынцыпе гэта дае ход. Але ну, ён проста не цікавы, да? Але ён дае ход. Магчыма, трэба было б пашукаць штосьці больш цікавае, але не атрымалася, бывае. Тому вопрос снова написан по хайповой реалии, которая мне казалась интересной и хотелось ее каким-то образом упомянуть. Дальше взрослый турнир. Это... До рэчы, заслуговая абсолютно реалии. Узгадки, даволі классный фильм. Ну и зараз расскажем. Это в Тюмени 2022. Тут еще одна проблема начинающего автора, которая... Походу не расскажем. Ну, карацей, да, просто фильм атрымаў Оскар. Адразу ж пасля ўзяцця, таму ну, напісанне гэтага пытання, прабачце. Таму, канешне ж, трошачку не атрымалася схаваць, шмат хто гэта мог узяць проста па значцы, але гэта пытанне на школьны турнір. Я не ўпэўнены, што вельмі шмат школьнікаў так моцна сочуць там за Оскарам, глядзяць все фільмы, якія выходзяць, асабліва там у 2022 годзе, калі былі складанасці трошки. Ну, магчыма, яшчэ не было складанасцяў з праглядам гэтым, ну, штось там пачыналася. Плюс звычайна такія фільмы нават і без складанасці даволі складана дзе знайсці ў кінотэатры і часам нават у інтэрнэце рэдка з'яўляюцца. Вось. Ну, карацей, вот для того, каб ведаць дакладна па факце, трэба быць даволі такім вельмі моцным аматарам кіно, насамрэч. Тут пытанне проста ў тым, што это просто лёгкае пытанне, даволі тэхнічна, просто знайсці літару і все. Я не думаю, што там школьнікам нельга задаваць такія пытанні. Наадварот, трэба, каб яны вучыліся рабіць і такія хады. Я вижу даже до сих пор. Это... Але пры гэтым насамрэч вот пытанне пра Death Note просто вельмі нецікавае. Школьнікам, напэўна, просто для тренировки школьников. Вот так вот. Описание реалий в вопросе и буквально ее описание воспроизведения для того, чтобы опознать и дать в ответе. Но здесь к своему, наверное, к своей гордости, да, я дал какие-то дополнительные ходы, чтобы нужно было не просто отвечать. Давайте вопрос. Насамрэч такой рэчай займаюцца нават даволі вопытныя рэдактары. Я калі чытаю базу якую-небудзь, я і у даволі вядомых рэдактар такое заўважаць, яны просто па сутнасці апісваюць рэалію, назавіце. Таму гэта даволі дрэнна прапісваць такую якасць маладым рэдактарам. Хаця гэтым, напэўна, маладыя рэдактары больш страдаюць, больш вопытныя стараюцца такім не займацца. Ну, ўсё ж гэта трошачку. Не трэба навешваць ярлыкі. Але з іншага боку, гэта не дрэнна. Я вам скажу, апісваць вот рэалію вот прям в лоб. Магчыма, гэта лепш падыходзіць да нейкіх іншых гульняў, там, Мона, там, да Брэйна якога-небудзь, ці да Сваяка. Але я не бачу гэтым праблему і у
што ці калі, тым больш калі гэта сапраўды нейкая цікавая на твой погляд рэалія, яшчэ не вельмі вядомая. Бо да, яе можна запытаць у сваяку, але рэдка хто запамінае факты са сваяка насамрэч. А са што ці калі запамінаецца лепш. І калі табе вельмі важна, каб вось тую рэалію, якую ты лічыш крутой, і каб яе людзі ведалі, магчыма, яе лепш задаваць насамрэч на што ці калі. Ну, не ў тэхнічным плане, як пісаць пытанне, а менавіта ў нейкім філасофскім, да, што ты, ці там прапагандысцкім у нейкім сэнсе, да. У плане вось такой прапаганды, нейкай там літаратуры ці яшчэ чагосьці, лепш працуеш што ці калі. Але калі ты не хочаш, каб цябе там потым засіралі за тое, што ты проста робіш апісанне рэаліі на пакет, ну, напэўна, трэба дадаваць што ці калішнія хады. Прочитаем сначала. Героини одного сериала убеждают в том, что она видит своего двойника, из-за чего-то сомневается в реальности происходящего. Забавно, что до этого героиня чудом избежала взрыва, причиной которого стала Альфа. Больная коронавирусом россиянка умерла из-за того, что не смогла вовремя распознать Альфу. Какие два слова мы заменили на Альфу? Значит, ответ будет здесь утечка газа, утечка пропана, другого взрывоопасного газа и тому подобное. Значит, в первой части вопроса я буквально описываю, что такое газлайтинг, но в 2022 году это слово не было вот прям настолько распространенным в бытовой речи, когда все использовали газлайтинг без понимания того, что это на самом деле значит. Ну, наверное, тоже помните вот этот период, когда газовое освещение, газовое свет было во всех свояках, всех вопросах, что где когда. Сейчас это используют все поп-психологи, инфо-цыгане, как избежать газлайтинга, так что вопрос очень плохо составится, кажется. Мне, до речі, здається, що вже на момент 2022 года гэта была даволі вядомая рэалія у нашай там што ці калішняй супольнасці. Я гэтае пытанне, ну, рэалію газлайтинг даведалася, ну, напэўна, 2017-18 год. Памятаю, я легіянерил там за кагосьці, магчыма, нават за легіянераў Балівара, ці гэта проста зборка была нейкая. Па-мойму, Сапрыка ўзял гэтае пытанне. І тады я ўпершыню даведаўся, што такое газлайтинг. Дарэчы, будзе забаўна, калі я все гэта прыдумаў, все факты перамяшал, атрымліваецца, загазлайціў. Ну вот да. Ну, вторая часть все еще она нормальная, она рассказывает про нюх, да, и дает такой щелчок. Другая частка, да, звычайная дэфолтная, не мега цікавая. Ну, напэўна, у сусвеце шмат якіх аўтараў, гэта, в прынцыпе, нармальна. Тут мне якраз таки не падабаецца то, што быццам бы крючочкам паміж двумя часткамі з'яўляецца толькі альфа. То есть, і все. Быццам бы гэтыя факты не вельмі звязаны, акрамя слова альфа. Хаця, з іншага боку, тому што, ну, першае, хаця з іншага боку взорвалася, тут утечка газу, тут. Ладно, я тут причепился, конечно же. По-моему, много команд взяло тогда, в 2022 году, этот вопрос. Сейчас, наверное, ну, школьникам каким-нибудь пошло бы, но я бы, наверное, не написал бы сейчас такой вопрос. Это нормальное абсолютное пытанне для, сапраўды, вот школьнікаў, для того, как вучыць, ну, даволі базовые бытовые реалии. Тоже 2022 год, школьный Олимпийский кубок Беларуси. Еще один вопрос на хайповую тему. Недавно она Альфа написала научную статью о себе, также составив положительную рекомендацию, что мы заменили на Альфа. Но история здесь анекдотичная абсолютно. Ничего интересного в ней я не вижу сейчас. Да и тогда, на самом деле, нет, скорее такой филлер. Этот вопрос стоял первым в блоке из 6, просто чтобы все команды размялись. Это было прям всех школьников на в том числе для младших, класса 7, так что вопрос свою функцию на том турнире явно выполнил, опять же, плохо очень составился, с ответом нейросеть. Но 2022 год, еще никто не понимал, что такое ChatGPT и каким образом он разовьется, так что... Мне здаецца, на момент 2022 года все ўжо разумелі, што такое нейрасетка, як яно працуе, і ChatGPT, ну, гэта, канешне, умоўна заўсёды. У любым выпадку, это просто звычайнае дэфолтнае пытанне. Взял, забыл, нічога асаблівага, але пры гэтым, ну, напэўна, забаўна, што нейрасеткі могуць напісаць пра сябе. Ну і тут хігі в том, что положительную рекомендацию написала. Тут себя не похвалишь, никто не похвалит.
Проблема в том, что либо я слишком хорошо угадываю течение времени, либо... Ну ладно, это не просто... Ну, либо ты просто лишишь дрэннымі пытаннямі звычайныя дзіркі. Я хорошо угадываю, просто вот так совпадает, наверное. Да, другой проблемы в этом не вижу. Переходим в 2023 год. Еще один школьный турнир. Это, ладно, не школьный турнир, кажется, это просто турнир для любителей, но по сложности я их классифицирую как школьные, плюс-минус. В вопросе слово «они» заменяют два других слова. Писатель из одного произведения утверждает, что выделять смысл при помощи них все равно, что привлекать внимание не содержанием слов, а их громкости. Напишите любой из слов вопроса, в котором есть одна из них. Значит, тут достаточно нормальный образ для источника, в котором фигурирует вообще этот образ. Да? Нужно было написать одно из слов, где были заглавные буквы. Громкость связана вот с тем, что ты кричишь, то есть большими буквами, ну, образ такой визуально, текстовый, да, как мне кажется, еще очень нравится. Но здесь использован очень избитый банальный ход о том, что в одном из слов вопроса есть она, а это сильно сужает логику и поле перебора, то есть берется техническая затычка, скорее всего. Не знаю, даже тут текст очень сухой, что можно другое найти в этом слове. Вот что мне хочется сказать тут? Сапраўды бярэцца тэхнічна. Але з іншага боку, ігуменская завея, мне здаецца, наколькі я памятаю, гэта для невопытных каманд турнір, а то і нават для школьных. Паправце мяне, калі я что-то там не маю рацыю. І, ну, напэўна, вучыць нейкім тэхнічным хадам невопытныя каманды, гэта добра. Яно, пытанне гэта, выконвае сваю функцыю. Чарговы раз мне не зразумела, чаму Антон крытыкуе пытанне, якія пішуцца на аўдыторыю, якая яшчэ не вельмі умее гуляць. І ты проста ім паказваеш нейкія базавыя хады. То есть, как бы, я зноў не бачу нічога дрэннага ў гэтым пытанні. Меня раздражняе, чаму падаваць за дрэннае трэба пытанні, якія напісаны пад нейкую адмысловую аўдыторыю. Пры гэтым, на мой погляд, пытанне даволі окічны вобраз, то есть громкасцю, бо не содержанием, а громкасцю. Ну, гэта падобна. Словы з ну, калі вы просто адчыніце, да, там тэкст, то першае, што вы пабачыце, это словы з вялікай літары, да, там. Таму тут ёсць звычайны лёгенькі вобраз, і ён не нейкі рандомны. В этом вопросе, да, из этих слов. Поэтому этот вопрос не получился, да. Блин, чаму ён не атрымаўся, гэта пытанне? Дальше взрослый турнир Блик-27. Мы писали его командой Чмоки. Здесь было два моих вопроса, которыми я сейчас поделюсь, почему я оба взял. Как вы поняли, до этого я по одному вопросу выдавал. Но здесь оба вопроса, как мне кажется, получились очень плохими. Сейчас, конечно, кринжеваться не хочется, да. Словой Жижик считает, что 21 декабря 2012 года действительно обозначил конец цивилизации. У пытання славой, читаю словой. Напишите, как правильно, я сам не ведаю. Как именно в этот день число их установило рекорд, что свидетельствует о коллективном психическом трансе. Назовите их точно. Значит, вот это вопрос, учебник того, как не нужно писать, всем начинающим авторам, что именно мне здесь не нравится. Нулевой такой пункт, это то, что я написал под стати Славой Жижика, которого достаточно много читал и, скорее всего, буду читать. И мне казалось странно, что я его не встречал до этого, что никогда почти. Захотелось просто написать вопрос по такой цитате. Нет, даже не так. Захотелось написать вопрос по Славу Жижику, но найти повод у Славы Жижика и в целом философов довольно проблематично. Именно повод с игровой точки зрения, чтобы было интересно командам, а не только тебе, который проникся смыслом этой цитаты. Ну, по Славой Жижику насамрэч можна вельмі шмат напісаць пытанняў. Мне, по-моему, одно типа было на нейкім брэйне. У базе яго не будзе. Ну, Славой Жижик, он часто піша пытанне. Ну, ён часто расказвае анекдоты, вось, і па іх можна напісаць пытанне, напрыклад. І анекдоты даволі незвычайныя. У дадзеным выпадку просто дрэнная редактура, насамрэч. О коллективном психическом трансе это типа подсказка. Давайте отказ просто чекнем. Ну, психический транс у меня ассоциируется только с одной рэччу. Это музыкальный жанр псай-транс. И быццам бы
Яно павінна дапамагаць, гэта я ведаю. Вот. Сама идея Жижика мне все еще импонирует, которая здесь описана. Но вопрос из нее не особо получилось. Давайте выделим, покажем ответ. Значит, Опа. А пытанне-то пра музыку. было, по-моему, 2 взятия на весь зал из 40 команд. Толькі, на жаль, не пра пса і транс, гэта абсалютна ніяк не грала. Псай гэта все-таки даволі такая попса. Ну, ось тут сапраўды дрэннае пытанне, вельмі дрэнны кастыль, які хутчэй уводзіць. Тут быццам бы хочацца, напэўна, о калектыўным ці неяк сысці ў які-небудзь там пляскі святого Віта. Все-таки тут, ну, докладно не на правильный отказ, на жаль. Это мало, несмотря на то, что вопрос сложный. Значит, ответом будет просмотр клипа Пса и Gangnam Style. И вернемся к тому, почему я считаю этот вопрос плохим. Значит, начнем с того, продолжим, вернее. Я прошу просто перебрать события по году, точнее, по дате 21 декабря 2012 года. А можно было бы просто оставить. Насамрэч, это капец як невідавочна. Мне здаецца, тут Антон памыляецца, што трэба перабіраць падзеі. Ну, як? В принципе, то видовочно, да, 21 декабря 2012 года в этот день число их превысило. Там. В принципе, окей, что там могло быть? Да, ну, что я тут имел на увазе, что это могла быть реалия не обовязково 2012 года, на самом деле. То есть, в принципе, в этот день число продаж Гарри Поттера, там, мне кажется, могло перевысить. Хотя Гарри Поттер не реалия 2012 года. Ці там... Нет, Коран обогнал Библию. Ну, это неправда, конечно, покуль что. Ну, короче, не обовязково было перебирать 2012 года, это не прям видовочно. 2012 год для вопроса, но тогда убирается вот этот конец цивилизации, конец света, и вопрос становится уже хуже. То есть техническая огранка вопроса ведет к ее ухудшению. На этом стадии уже стоило бы отказаться от... Вот конец цивилизации как-то. Ну, напевно, Антон просто взял конкретную цитату из книги. И написать этот вопрос. И дальше я решил зафигачить. І, магчыма, калектыўны псіхічны транс таксама просто взята з кнігі. Ну, калі што, Славой Жыжак, он мала ў чым эксперт. Ён можа, напрыклад, рабіць агляды фільмаў і блытаць самі фільмы, нейкія сюжэтныя, вельмі важныя дэталі. У музыцы, напэўна, яго яшчэ трошку горш. І калі гэта сапраўды цытата з кнігі, не Антон прыдумаў, ну, тут, канешне, Славой Жыжак подвёл Антона и команда. Костыль психический, которая ну, не является таким костылем, то есть сложно на чтении прочувствовать вот именно то, что слово торчит. Есть... Мне здаецца, слово вельмі торчыць, але праблема ў тым, што яно не наводзіць. То есть психический, псай. Гэта вельмі незвычайная, карацей, асацыяцыя, на мой погляд, на мой суб'ектыўны погляд. Хаця по логіцы тут бярэцца пытанне проста. 2012 год, псіхіка, псі. Все. Але штосьці ў гэтым не грае, і сапраўды я пагаджуся з Антонам, што тут нагоды вельмі слабые. Хотя вобраз забавная знаходка. Слово как бы коллективный, транспсихический, что из этого вообще взять? Возможно, слово цивилизация вообще. Торчит, возможно, да, торчит. То есть это очень трудно. Ну да, машина слова цивилизация, ну так, блин, мог бы не додавать. Понимание вопроса. Ну, просто конец света, по-моему. Нормально было бы. Потому что 21 снежня 2012 года шукали конец света. Было бы нормально. И, в общем, вопрос поэтому не получился, но идея сама Жижика прикольная, такая провокативная. Второй вопрос на этом же турнире был с раздачным материалом. Лин — это наркотический напиток фиолетового цвета, при изготовлении которого используется спрайт. В треке рэпера Сквиш говорится, что в Беларуси лин не пьют, а отдельно употребляются анапил. Восстановите в исходном виде слов, которые мы пропустили буквы. Значит, вопрос не особо много тестировался, кажется, я прогнал его только на команде Чмоки, потому что он написан по белорусской реалии, когда мы делали тест самого тура, но у белорусов не было, и было бесполезно его вообще в целом тестить. Из этого, да, выходит
то, что вопрос плохой из-за того, что он играет хорошо только на определенной аудитории, все-таки хорошие вопросы должны понимать многие игроки. Это абсолютна лухта, не слухайце гэтага чалавека, ён вас уводзіць у падман. Карацей, лакальныя рэаліі гэта супер. Гэта вельмі крута. І гэта вельмі цікава насамрэч. Я хачу ездзіць на турніры ў розныя краіны і чуць пытанні, нейкія факты праз пра іх. Бо, умоўна кажучы, вот я прыеду там у турніру ў Грузію, і там не будзе ніводнага пытання пра Грузію. А мне насамрэч што вельмі цікава пра гэта даведацца, бо я па сутнасці тут турыст. І я хачу неяк адчуць гэтую культуру. І калі ты прыязджаеш там Тбілісі, умоўна кажучы, і вакол цябе вот все роўна тое ж самае, што і дома. А чё я прыехаў? А як я ўзбагаціўся? А я неяк пачаў адчуваць там іншы народ. Да. Як я з ім зблізіўся падчас сваёй турыстычнай паездкі. Вось. Калі б мне б сказалі пісаць умоўны чэмпіянат Грузіі, я бы все книги по истории Грузии перечитал бы, пошел бы слушать грузинскую музыку, не ведаю, стужку тиктока бы вот на грузинских нейких тиктокеров бы свою переключил, там мову неяк, может, литерально бы пошел читать, как пахнуть крутые локальные пытания. Чаму? Потому что это цікава. Я вельмі люблю локальные нейкие истории. А по-другое, а дзе гэта яшчэ задаць? Просто калі мы кажам, што вот лакальныя пытанні дрэнна, таму што іх можна задаць толькі на адну аўдыторыю, то атрымліваецца, што мы дзелім пытанні на нейкія правільныя і няправільныя па тэматыцы. На мой погляд, гэта нейкі фашызм, пытанічны фашызм. Ці расізм, ці сегрегацыя, як хочаце, можаце называць. Кагосьці просто называем правільным, неправільным. Камон. Таму гэта было б дрэннае пытанне, калі б ты б яго задал бы на чэмпіянат Расіі. Ці чэмпіянат Грузіі, той же самы умоўна. Але гэта беларускі турнір, на якім гуляюць толькі беларусы. Па-мойму, гэта выдатнае месца для гэтага пытання. Выдатна грае. Мне все падабаецца. Просто а куды яго яшчэ? Вот куды яго яшчэ? Тут все супер насамрэч. Он прышпільны выкідыш літара. Адзінае, што раздатка, на мой погляд, нахер не трэба, таму што гэта нейкая чмаковская тэма, все у тэхніку пераводзіць і зводзіць пытанне да таго, што все бярэцца толькі тэхнічна, і пры гэтым над ім думаць не трэба. Я такое вельмі не люблю. Чмойкі гэтым часта займаюцца. Не все, зразумела. Раздатку я бы прыбіраў. Хаця яна, конечно, дапамагае, яна облегчае пытанне. Значит, ответом здесь является Росинка и Холодник. Это две реалии, которые свойственны, кажется, плюс-минус для Беларуси, особенно Росинка. Это как бренд газировки типа Sprite Холодник. Вроде бы есть во многих реалии, которые свойственны, кажется, плюс-минус для Беларуси, особенно Росинка. Это как бренд газировки. Особенно Росинка. Так, Росинка — это просто белорусский Sprite. Холодник — это суп фіолетовый, які ядуць все беларусы. Выдатна. Две беларускія рэаліі на беларускім пакеце яны граюць. Тут есть выкідыш літр. У пытанні есть Sprite. Выходим на Росинку. Слово фіолетовый пить. Холодник. По-моему, круто. Адзінае, што тут быццам бы, наколькі я памятаю, была нейкая дуаль, типа батвіннік, штосьці такое, напэўна, было. І я бы залішваў, калі быў бы адказ батвінік ці яшчэ штосьці такое. Типа Sprite Холодник. Хотя батвінік, напэўна, не так пишется, кому какая разница. Вроде бы есть во многих славянских странах как блюдо.
Он бордового такого цвета, фиолетового, как и иные этого. Мне показалось достаточным для хорошего вопроса. Ну, спойлер, вопрос нехороший, конечно же. Я нашел она и он в словах. Подумал, что так можно ограничить, подсказать. На самом деле только подсказать таким образом, потому что по-другому вообще не понимается то, что я хочу. Ну и главная проблема то, что сама идея вопроса, она возникла просто после прослушивания Беларусь. Тут Антон каже насамрэч пра даволі важную рэч у тым, што па сутнасці, да, добрае пытанне. Напэўна, яно, ну, добрае пытанне з выкідышам літар, яно, в прынцыпе, павінна брацца у незалежнасці ад таго, ці робіш ты выкідыш літар, ці не робіш. Умоўна кажучы, замест она і он мог бы зрабіць там альфа X, і пытанне бы таксама павінна працаваць з альфа X. І тут ён кажа, ну, вот тут вот только чіп праз она і он працуе. Я з гэтым, напэўна, не пагаджуся, таму што, ну, давайте вот мы заменім альфа і X, ну, і атрымліваецца, што, ну, па той фармулёўцы, напэўна, дрэнна працуе, але гэта можна было б іначай зрабіць з альфа X. То есть тут ёсць спрайт, тут ёсць фіолетавы, і штосьці вот фіолетавы X які-небудзь прыдумаць, і она синоним росинки, спрайт. Рэпера Сквиша, я подумал, блин, круто было бы написать вопрос по белорусскому рэпу. Ну, может быть и круто, если там есть повод, но здесь повода как такового не вижу. Вот такой панчлайн, он неплохой с точки зрения работы рэп-текста и рэп-репрезента, но как ЧГК вопрос, он, кажется, кринжовым, да. Сквиш — это выдатная рэалія, гэта адно з лепшых, это лепшае, што адбывалася там з беларускім рэпам. Ну, не самое, но одно из лепших, докладно. Всем рекомендую. И так, это так само довольно актуальная реалия. Сквиш писал этой песни 10 у 22-23 году. Такого смешного рэпа я ніколі не шул. Я у тыя гады описывался просто. Таму, конечно, на беларускім турніры рассказать про Сквижа, это, ну, это достойно насамрэч. Было б спадзяюся, што яшчэ больш чалавек зацэнілі вось гэта вось абстрактны, смешны рэп пра беларускія такія рэаліі. Так што гэта тая рэалія, якая, на мой погляд, заслугоўвае, каб пра яе расказалі. Ну, гэта маё аб'ектыўна-суб'ектыўнае меркаванне. Так, 2023 год, школьный Олимпийский кубок Беларуси. Ну, тут уже полный трендец одразу вось бачу, со слова с Риком, это все, это кошмар. У Антона, я памятаю, такие же выкидыши літар на свояках, но на што дзікалі, это все одразу бан, это дрэнна, это и нават школьникам вельмі дрэнна. Снова школьные вопросы. Вот этот вопрос достаточно хорошо оценен на God Questions. Ну, я вижу тут... Вельмі дарма. Яго добра ацэнілі, тут сапраўды ёсць чаго крінжаваць. Вы с Риком бачыш і такой, ё-маё. Магчыма, яно павінна на слых быць добрым, типа, с Риком. Но тады гэта яшчэ больш дрэнна, мне здаецца. Очень такую большую проблему в нем. Сейчас давайте почитаем. Уильям О'Нил создал устройство под названием Сриком, которое позволяло связываться с необходимыми людьми. Уильям заверял, что получил инструкции по созданию своего друга Джорджа. Можно сказать, что в названии устройства мы пропустили букву какую. По итогу тут интересная такая ситуация вышла. Значит, у меня была на... Вот исходная версия вопроса, было два варианта костыля: пропустили букву, либо же пропустили цифру. И мне казалось, что пропустить цифру в таком вопросе будет слишком сильно задавать, что ответ будет пи. Для сильной команды она будет вот этот ход, метаход того, что цифра, какие есть необычные цифры, может быть пи, да, попробуем. И он проставляется и плюс-минус понимается. А даже если не понимается, то затыкается без знания всей истории. И потом, вот примерно такой же ход употребил Андрей Акимов в вопросе, который выиграл лучший вопрос года на премии Буслянка, это премия белорусская. У него был вопрос про пиромана, где он пропустил в слове пироман цифру пи, и был ответ роман. И была форма роман, в общем, вопрос всем жутко понравился, и на синхронах, и в голосовании, да. А вот я тоже прием почему-то не использовал. Наверное, вопрос мог стать еще лучше, но все еще главная проблема этого вопроса... Ну, красей. Пытанне Андрея Акимова вельмі крутое, потому что там все до места. Там, нават калі б ён бы сказал бы літару, а не лічбу, было б круто, скажем так. Там не ў форме справа, насамрэч. Там сапраўды класна выкідаш літар у месцы, дзе ты не чакаеш там роман какого-то там чувака, ну і аказ там роман. То есть там вельмі якасная праца з рускай мовай была. Тут
праца з рускай мовай — это полный пі. Сріком, што гэта азначае, чаму гэта, а чаму толькі пі выкінуты былі, да? То есть, ну, тут нічога не грае абсалютна. Сам выкідыш літар, ён з неба просто прыляцеў, да? Хацелася б, каб что-то... Ну, з такім жа поспехам ён мог бы зрабіць там піком і там спытаць срі. Чаму не? Ці там сіком. Да і нагоды, ну, насамрэч, такая даволі класічная. Ну, нагоды, окей, насамрэч. Гэта школьны турнір, трэба школьнікам распавядаць, што ёсць спірытыста. Гэта вельмі важны базавы факт, на якім мы жывем. Людзі все яшчэ вераць у прызракаў, і трэба просто расказаць школьнікам, што вось ёсць спірытыста. Вот я выбросил пи, и вот что вот это слово такое значит? Вот что, почему оно такое? То есть по факту нужно было, наверное, дать раздатку, пропустить там 2 звездочки и сказать, что мы вот пропустили 2 буквы. Блять, не трэба было гэтага рабіць. Это просто вельмі дрэнны выкідыш. Тебе просто і пі не грае з пытаннем, і сріком не грае з пытаннем. Гэта просто, ну, чушь. Как бы... Или букву уже какую. То есть вопрос бы упростился, но в то же время он стал бы лучше, как мне кажется. Поэтому, ну, история все еще, мне кажется, хорошая была найдена, но с редактурой тут не свезло. Дальше мы перейдем к туру Солена моему, наш родина минор. Там много вопросов было таких, которых я сейчас не сильно оценил бы, но я решил выбрать, как мне кажется, худшие, которые я тогда написал для тура. Когда-нибудь родина минор дойдет до базы, вы все увидите. Я памятаю, гулял гэта у якасці синхронна. Гэта пытанне взялося мною на зачытцы. Пры гэтым я ні халеры не зразумеў у ім. Я так і не зразумеў. Ну, я просто думал, что слово форма, там 5 литр. Вопросы. Значит, из-за развернувшейся антиалкогольной кампании перевод романа Амоса Тутуолы «Пальмовый пьянарь его упокойный винарь» вышел под другим названием. Под оригинальным заглавием книга была опубликована в 2005 году в издательстве «Форма». Какое слово я заменил в предыдущем предложении. Значит, здесь такой прием редакторский, который мне сейчас сильно нравится, как анаграммирование. Так, почекайте. Здесь такой прием редакторский, который мне сейчас не сильно нравится, как анаграммирование. Ну, анаграммы, насамрэч, гэта даволі круто, галоўна, каб яны былі цікавыя. Умоўна кажучы, вось у Іллі Орлова даволі класныя, насамрэч, анаграмы збольшага. Бо анаграмы яшчэ можна класна укласці ў тэкст. Калі гэта раптам атрымліваецца, то гэта вельмі круто. У дадзеным выпадку атрымалася нейкая шыза в издательстве «Форма». Форма не зразумела, на што байт, зразумела, што тут анаграма, што вельмі карявая, яна ніяк... Яна, ну, не то чтобы выпірае, она просто відавочна, што гэта анаграма і што яна тут. Таму просто сидзі і слова «форма А» выдрачвай. Тым больш, праблема ў тым жа, што пытанне на слых, і як вам і сказал, калі я гулял, я нават не пачуў, што там нейкая доўгая А. І ў гэтым насамрэч праблема. І шмат каманд маглі там не ўзяць, таму што, ну, пачулі формы. Ну, там вядучы, можа, там заікаецца трошку, ці яшчэ штосьці. Ці вядучы просто дрэнна бы прачытаў. Там, канешне, такое нельга рабіць. Ну, не зразумела, ну, форма А, што это такое? Ну, это фінскае выдавецтва нейкае, ці што, ну, вельмі дрэнны ход. Але пры гэтым... Ладно, давайте дослухаем. Там потым будзе іншая заувага. Потому что, ну, ты сидишь, играешь с буквами целый вопрос, вместо того, чтобы думать прикольную логику. Нет, не заўсёды. Не заўсёды анаграмы будуць так працаваць. Вось калі анаграма стаіць добра у тэксце, то ты будзеш разумець, што гэта анаграма, але пры гэтым ты будзеш далей думаць і над сэнсам. Вось. Вот. А что мне зразумела, я сказал? Ответом будет амфора. Пробачьте. Есть такое достаточно известное издательство. В целом можно было бы
его просто знать и таким образом сдать. То есть ход, который тут есть, это либо через анаграмму, либо микрологика пьяный плюс вино, и будет амфора таким образом складываться. В целом это не самый, конечно же, плохой вопрос, но вот этот редакторский ход мне сейчас кажется жутко стыдным. Да. И Сказал, что не самое дрэннае пытанне, але вроде бы самое горшае з пакета дастаў. Ладно. в целом вопрос надо бы почистить вот от всякого, то есть чем-то был дан полное название романа, даже не полное на самом деле название романа, это его другое название, он на самом деле там «Путешествие в город мертвых». Ну, Антон тут, конечно, поплыл жестко. Да, давайте. Ну, тут трэба было подсушить пытанне, выдзяляе частку, якая адзіная намякае на правільны адказ. Ну, даволі ўжо зусім шосьці яму дрэнна стала тут. По сутнасці, па слову п'янства і віно, і ты выходзіш на слова амфара. Тут больш нічога не намякае. Калі яму амастатуола дакладна не намякае, вот это вот можна было б выкінуць, да? Тут яму не падабаецца тое, што ён тут падмануў. Давайте послушаем. Уже обманываю здесь, да. Антиалкогольная компания непонятно какая. Короче, 2000... Компания непонятно какая. Ну, блин, он антиалкогольная написано, но тут слово алкоголь, пьяный, винарь, ну, как бы... Это один, ну, это наводить на слово амфора. То есть, чому Антон хоче выкинуть вельми важные слова с этого питания, незразумело. 5-й год. В общем, очень много всего лишнего, неограненный абсолютно вопрос. Мне поэтому он не нравится. Ну, крацей, магчыма, просто нагода дрэнная даволі, ну, да, там. Ну, в амфоре винарь, пьяный вышли. Ну, окей. В принципе, не настолько все дрэнна, но навошта выкидаць вельмі важные слова для раскрутки, незразумела. И... Ну, и про анаграмму мы уже поразмаўлялі, конечно. Ну и насамрэч мог бы и полную назву дадаць, калі тебе тут штосьці засмышае. Ну, альбо мог бы просто написать, что частка назвы романа, она так вот, пальмовый пьяный и его упокойный винарь. В чем проблема? Коли засмышае, ну, это легко фиксить. Очень много всего лишнего, неограненный абсолютно вопрос, и поэтому не нравится. Так, мы пришли к турниру, который писался очень долго, этот вопрос писался тоже очень долго. Ну, карацей, гэта падман, бандана пісалася не вельмі шмат. Я просто таксама там соредактор. Гэта пакет для такіх вось сапраўды пачынаючых рэдактараў, тому што мы яго пісалі там літаральна за месяц 2021 году. Ну, карыстаючыся, конечно, нейкімі накидкамі сваімі, якія ўжо на той момант былі. І, па сутнасці, напісалі асноўную базу там за месяц, а потом просто забили и 10 в 2023 году достали с небытия, яго дописать. И ту версию 2021 года, ну, я майже что не менял. То есть у меня бы там была одна... Ну, одно питание там было уже захулено просто. Может, я там еще что-то менял там в формулировках, зразумела, что есть. Было заменено, может, нейкае еще питание выкинул, не ведаю докладно. Ну, Антон там так само штосьці менял, але не то, каб вельмі моцна. У выніку бандана, па сутнасці, пісалася, ну, фактычна, напэўна, калі лічыць ад старта до конца 2 гады, ну, па факце, месяца 2 не самай такой доўгай працы. Калі 2 месяцы на напісанне 36 пытанняў гэта шмат, ну, мне здаецца, можно сказать, спрашиваю. Бандана 1. Я пересчитал вот прямо все свои вопросы, которые я туда писал. И если отстраниться от того, что сейчас у меня абсолютно другие критерии к ценности вопроса с точки зрения историчности, отсутствия свояка, смешной редактуры, концептуальности и тому подобного, то к тем вопросам, которые были написаны, я в целом не имею больших претензий, то есть это просто написанные 30-ки, 40-ки свояка с нормальными поводами в большинстве случаев. Но вот кроме, мне кажется, этого, этот вопрос откровенно не получился. Это было видно и по проценту взятий, по-моему, из тех немногих команд штуки 2 взяло. Ну тут мінус гэтага пытання я заўважыў толькі зараз. Паглядзіце, якія тут лініі карявыя. Шосьці тут не даглядзелі.
Этот вопрос, причем на синхроне. Значит, вот раздат, который должна быть разрезана на 6 прямоугольников. По мнению Александра Перемышлина, фильм «Отряд самоубийц» проникнут оккультными символами. Так, в одном из эпизодов из-под разрушенной башни появляется огромная звезда. Напишите 4-буквенную фамилию человека, восходящего на раздаточном материале. Я щось забыл этот план восходящего. Ну, цікаво доволі. Значит, вопрос перенасыщен. Такое бывает, когда ты редактируешь, тебе хочется очень много всего рассказать, впихнуть того, что ты сам нашел, но иногда нужно знать золотое сечение вопроса, поместить туда ровно столько фактов, сколько нужно для его взятия, либо же для опознавания какой-то логики или реалии. Ну, магчыма, гэта і праўда. Але з іншага боку, я не думаю, что тут все пуанты прям выпираются, потому что, вот, поглядите, тут вот оккультными символами. Not bad. Отряд самоубийц тут дропнуто, видать, для того, как... То есть, может, по факте бы взял из-под разрушенной башни огромная звезда. То есть, там звезда и башня, так само каждый Таро. Восходящего. Способности тут сколько пуантов у нас? 1, 2, 3, 4 способности. Ну, не пуанты, костыля, давайте скажем, 4 костыля. Але при гэтым я бы не сказал, что усе... Ну, ладно, что костыль — это 5-я раздатка, ну, умовно кажучи. Але при гэтым пытанне даволі кароткае. І не ўсе кастылі, яны моцна выпіраюць. Мне падабаецца тое, што яны плюс-мінус усе узаемазвязаныя. Там, типа, оккульт, башня, звезда, восходящий, то есть там оккультное оно намекает на вежу, зорка плюс... Ну, не атрымалось сфармуляваць, но крацей вежа і зорка плюс оккультизм можно навести на Таро. Восходящее тоже там у іншую стезю пуант. Так что я бы не сказал, что тут штосьці недарэчнае. Камусьці можа дапамагчы один пуант, камусьці другі пуант. То есть у тэорыі я бы не сказал, что тут сапраўды яно прям перегружены, потому что вот эти вот пуанты, яны не настолько перашкаджаюць думаць і могуць увесці кудысьці не туды. Но это мне так здаецца, бо я не гулял гэта пытанне. На гульні, магчыма, зусім не так працуе. Значит, здесь я закладывал... вообще изначальная была идея на бандан, написалась, сделать блок вопросов с ответами по старшим арканам Таро, но я не вывез этого немножко. Написал вопросы примерно про то же. Тоже все это не вывез, это не понравилось на первых тестах. Но по итогу вопрос единично доковылял до остатков и пошел в пакет. Значит, этот вопрос рано стоял, ну, крайне сложный, как оказалось. Я рассчитывал на то, что восходящее должно помочь про Луну подумать. Также для людей, ценителей аркан Таро, есть башня, звезда, вот и потом Луна идет, то есть все на самом деле по порядку. То есть в этом вопросе хорошо то, что вот Александр Перемышлин нашел эти совпадения и представил их в своем видео познавательном. Я еще раз пересмотрел это видео с большим удовольствием про оккультные эти символы. Но с точки зрения вопроса, все эти слова оставляют больше загадок, чем отгадок. То есть надеяться на то, что в команде будет человек, который будет знать все арканы Таро, ну, крайне оптимистично. Это такое знание. Я не уверен, что в каждой команде в целом имеется, даже топовой команде. Хотя бы одного человека. Про двух я вообще не говорю. Вот. И фамилия от вот этого человека, она совпадала Луна. Это показалось достаточно мне для того, чтобы написать такой насыщенный, перенасыщенный вопрос. Жаль. Ну, тут сапраўды штось не так з пытаннем. Ну, галоўная яго складанасць у тым, што веданне карт Таро, яно даволі складанае насамрэч. Гэта просто... Ну, ось Антон сказал, что бандана — гэта набор 30-х, 40-х. Ну, тут просто 50-ка. Ось і все. Ось і прычына, чаму так мала ўзяццяў. Але пры гэтым я лічу, што веданне карт Таро — это все яшчэ карыснае веданне. Не таму, што трэба ў гэта верыць, а просто тое, што вакол нас вельмі шмат людзей, якія вераць у містыку, ходзяць там да таролагаў. Таму, калі вы плюс-мінус разумееце вось гэты сусвет Таро, я думаю, гэта можа азначаць тое, што вы выдатна разумееце час, у якім вы жывяце. То есть у нейкім сэнсе гэта актуальная рэалія.
Я за апошнія 5 гадоў штосьці вельмі часта сустракаю людзей, які там вераць у гараскопы, таро, дагадала, ходзіць шаптух. Ну, на мой суб'ектыўны погляд, іх неяк больш становіцца. Да. Я думаў у сваім там падлеткавым узросце, што гэта ўжо ўсё вымерла, і максімум хтосьці гэта можа ў якасці жарта там глядзець гэтыя гараскопы. Ну, насамрэч, гэта выдатна апісвае час, у які мы жывем, што ўсё больш і больш людзей пачынаюць верыць у містыку. Дарэчы, заўважце, вось Антон казаў у першым пытанні, што ён шмат пра рэп піша, але насамрэч яго там спірытолагі, таро, штосьці цягне яго на містычныя культы. И последний вопрос. Значит, вопрос, это, по-моему, предпоследняя работа моя в периоде, который я условно называю командной работой, либо же чмоковской работой и тому подобного. Потом я понял, что я уже как не ввожу писать вместе со всеми, у нас другие там вайбы по написанию, вот и тому подобное. И именно на вот этой Ну і, напэўна, пасля гэтага ён перастаў пісаць пытанні з вельмі дакладным выкідышам літарам, там вот эти расінка, халаднік. Ну, я не упэўнены, што ён перастаў так пісаць. вузов я уже присытился написанием вопросов, чтобы просто написать вопрос, дабы он был. В вопросе слово X заменяет другое слово. Любящий иксов герой Виктора Пелевина хочет отдохнуть в виртуальном парке, носящем название Юрасик. Несколько лет назад стала популярна одежда с изображением икса, который держит в лапах их. Назовите их. Значит, что тут плохого? Логические ходы, они отсутствуют. То есть здесь опознавание, Юрасик и виртуальный парк, Jurassic Park, получается динозавры. То есть X это у нас будут динозавры. Причем не факт, что это динозавры, это могут быть, не знаю, какие-то фильмы, да, американские, могут быть любые другие вообще динозавры. То есть упираешься в каких-то... Довольно странно тут разважае Антон. Давайте пераслухаем. Это могут быть, не знаю, какие-то фильмы, да, американские. Могут быть... Мне здаецца, слово Юрасик, оно вельмі моцна намякае на динозавраў, каб команда раптам пачала думаць, можа, это нейкія американские фильмы? Чаму? Были другие вообще динозавры, то есть ты упираешься в каких-то там птеродактилей, и у тебя уже вопрос перестает работать. И второе, вот я только сейчас на самом деле это понял, полноценно понял, то, что одежда с изображением X, это все отсылка, да, на мем про пивозавров. И этот же мем, он по факту появился до того, как появилась сама одежда. То есть одежда будто бы это еще одно познание реалий, которое ты в целом можешь не знать, но ты можешь знать, что есть такой мем вообще про всего этого пивозавра. Я не упэўнены, што ёсць людзі, якія ведаюць мем півазавр, але пры гэтым не ведаюць, што папулярныя майкі з мемам півазавр. Ну, бо сам мем, мне здаецца, не настолькі папулярны, чым сам дызайн вот этой вот майкі. Але гэта суб'ектыўнае меркаванне. В любым выпадку, у глобальным сэнсе, напэўна, Антон тут мае рацию. И держать в лапах их, ну, по факту, хотелось бы, чтобы держать в лапу его, то есть пиво, а не кружки пива, пинты пива. Так, вот это вот самая галоўная претензия до пытання у меня аналогичная была с изображением X в лапах их. На жаль, да, вот из-за такой формы нельга здаць адказ пива. При гэтым можна здаць просто кружки. Ну, дакладней, в заліку то прописано слово пиво, но па сутнасці яго ніхто здаваць не будзе, тому что форма іх пива там, яно одно. И другие синонимы хмельного, да, при гэтым хмельное не ў заліку. То есть, на самом деле, ну, очень плохая форма, и все это плохо сделано. Но вопрос был так, большой затычки написан. И написан по новому роману Пелевина. И мне показалось, что круто было бы, чтобы Пелевин вот пофигурировал, чтобы все посмотрели, типа, что вот. Тут таксама вырашыў пахайпажорнічаць. Нічога дрэннага ў гэтым няма, насамрэч. Ну, як і добрага, насамрэч, няма. Пишите, под чым вам хочется. Тогда и у вас будут добрые пытания. Я круто прочитал Пелевина нового уже и написал по нему вопрос. Не стоит гнаться за поводами по актуальным книгам, всегда приводит к плохому.
Не заўсёды. Абсалютная лухта. Часам трэба чытаць новыя кніжачкі, бо там можа быць класная думка, якую дагэтуль ніхто ў кнігах не казаў. Ну, ці проста ніхто не заўважаў у іншых кнігах. І у вас атрымаецца класнае пытанне. Таму не трэба гнацца, але і забараняць сабе гнацца. Таксама лухта, у кожнага свой шлях, кожны знаходзіць нагоды ў розных крыніцах, гэта вельмі выдатна. Таму тут, канешне, такая дрэнная вельмі парада. Дрэнная парада ад Антона. Просто, напэўна, вось што я магу сказаць, калі вы там купляеце кнігу з мэтай напісаць пытанне, гэта ўжо так сабе, але окей. Але не спрабуйце яе акупіць пытаннямі. Вось тады ўжо пачынаецца высмоктванне з пальцаў. Часам бывае такое, што вы можаце купіць кнігу, а там 0 нагод. Нічога вам не спадабалася. Нічога не зразумелі, як там запытаць, думак цікавых там не было, ну, з іншага боку, окей. Нічога страшнага. То есть ніколі не спрабуйце акупіць такім чынам кнігі. Пісаць па тым, што зараз выходзіць, ну, гэта... Я не бачу розніцы напісаць па кнізе 2025 года ці там 1975 года, ці там 1525 года. Это все плюс-мінус одно і тое ж. Магчыма, нават па кнізе 2025 году нават лепш, таму што больш верагоднасць, што там будзе нейкі факцік, які хтосьці яшчэ не спытаў, ну і, напэўна, трошачку больш верагоднасць, што хтосьці там яшчэ не прачытаў гэтую кнігу і просто сваяком не замкне. Вот. И, наверное, это в целом все, да. Хотелось показать, каким образом у меня складывались кринжовые вопросы, то, что ошибки, которые... Насамрэч, ніводнага прям реально кринжовага пытання не было. Антон Карп'евич майстар хайпажорства і клікбейтных заголовков. Гэта відэа за клікбейт заслуговвае дизлайк. Ну, відэа Антона не маё, мне толькі лайкі. Дзякую всім, хто тут з намі посидзеў, паслухаў, пакринжаваў. Чакаем ад Антона новых відосаў і сустрэчы са мной. Пакуль Антон са мной не сустрэнецца, мы працягваем джихадісцкі дизлайк. Прашу вас усіх падтрымаць мяне, ставіць Антону дизлайки. Я абвяшчу, калі гэта можна скончыць займацца. Усім пакуль.